Ёй фашисты зрабілі палёгку, не звязалі рукі. Што ж, яны не баяліся яе так, як гэтых бяззбройных уцекачоў. Адзін з байцоў яшчэ зусім хлапчук, нядаўна астрыжаны пад машынку. З усіх сіл ён намагаўся не ўпасці. І ззаду, гледзячы на таварышаў, як і яны, узнімаў галаву. Свае худыя, так мала цалаваныя ў жыцці рукі яна трымала мазалямі да мазалёў, шаптала свае зусім новыя словы малітвы. Па яе маршчынах каціліся слёзы. Яна і тут не думала пра сябе. Дзе ён, яе Васілёк? Чаму не вярнуўся? Як добра, Божа ласкавы, што ён не прыйшоў, не прыбег нават і на пажар роднай хаты. Дзе яны, Уладзік і Сцяпан? Хавай іх, Божа, усіх трох ад куль, дай ім убачыць матчыну магілу. І тут душа яе вярталася да гэтых, да чужых сыноў, з якімі так моцна зрадніла доля. Яна аддала ім усё, што магла, а тут нават і не азірнешся. І яна рабіла адно, яшчэ як маці вучыла, малілася і за сваіх сыноў, і за чужых, і за сябе.